Всем вітаночки, дарагія гледачы. Сёння мы працягнем смотреть на розныя дэмкі і з прошлага дня даглядзім на Shifting to the Backgrounds. What is this place? Так, наколькі я памятаю, тут It's so weird, Мгм. but kind of comfy here. наколькі памятаю, тут быў пазл з тым, што дзесьці трэба знайсці мячыкі з адпаведнымі сімваламі, але як мы просто вызначылі, што чамусьці галоўны герой не можа браць якісь-то рэчы ў рукі. Раз может яшчэ раз паспрабаваць паглядзець, што там з гэтым можам зрабіць. А тут у нас сламаная лестница, якая не дазваляе нам падняцца вышэй гэтую башню, так? Shit! My hands won't listen to me. Чаго? Просто калі мы знайшлі гэты просто трэба было падфутболіць гэтыя мячыкі. А што зачыняць само, зразумела. Так, якісьці тут смешна, цісніце Е, каб взаемадзейнічаць. Wait, you could do that? That's super cool. Што адбылося? Я зрабіў вялікі мячык маленькім. Гэта з перспектывы, так, ужо зараз. Добра. Не разумела, чаму тут кеглі. Можа, якусь кеглю трэба было выкарыстоўваць таксама ў перспектыве. На штосьці зможа нам паказаць. Вось маленькі трэба засунуць у гэтую дзірку, так? У гэты хол. Як то тебе зрабіць тут маленькім? Или уверх?
Так, у нас разные балуны. Мы пануліся на лесвіце. Якийсь спецыяльны гэты круг. Мы нават успомню, што мы можам нават прыгаць. Цікава, ці у патрэбным кірунку мы ідзем. Зараз цёмна, нічога не бачна. Ведаце, вярнуўся зноў у пачатак. Ой, там тут нават можна скаціцца. Whoa! Holy shit! І ми таким чином у космосі десь, мені здається, зараз опинімося. Так, мне прыснілася, што я матылёк, я не мог зразумець, што гэта сон, але калі я прачнуўся, я быў не матылёк, і чаму так хутка сышло? Та надпіс... Still can't believe I pulled that off. Doesn't feel like a dream. I felt the water. I feel alive, aware. It's terrifying and amazing at the same time. Чакайце, а чаму... Ці гэта норма, ці гэта той дисклеймер, які нам распавядалі, што не ўсе тут ёсць пераклады на беларускую. Добра, 1, 2, 3, 4, 5 праходы здесь тут ёсць. Вось тут ёсць алей, можна прайсці. Гэта так. Ну вось павярнулася. Можа быць, гэта з каким-то момантам, каким-то чынам зламалася, калі я выходзіў з гульні. Так. Так, ну гульня на перспектыву тут. Так, вот тут зараз не зразумела, што рабіць. Спадзяюся, што трэба дзесьці дыяганальна пабачыць гэтую дзвер. Можа вось туды пайсці. Не. Што будзе, калі вось так прайсці праз дыяганаль? Нічога не адбылося. Трэба быць болей уважлівым.
Тут яны щось перамудрылі з гэтым. Ну тая дзвер гэта якая з якой я прыйшоў, так? Давайте спачатку тады. Спачатку зараз яшчэ раз глянем. 1, 2, 3, 4 нам кажуць, гэта вось як мы праходзілі праз гэтыя месцы, што ёсць шляхі. Так. Да, вітанкі, дзед Максім. Што, як справа, як майся, як на працы, як не на працы. Мы тут просто блукаем у бэкграунд-шыфтінге, не разумеем, што нам тут трэба рабіць. Оп. Таміўшы ўжо другі дзень цяжкі. Беражы сябе. Ой, завтра будзе тое самае. Гэта чуваць не вельмі прыемна, але ж можа будзе калісьці гэта белая паласа вернецца і будзе болей не такі цяжкі. Так, як гэта адбылося? Аб'ектыўна цяжка, аўстралійцы прымушаюць пачынаць в 5 раніцай. Капец. Я не ведаю, як гэта... Мне ўвогуле складана устаць амаль хаця бы ў 8 часе. А 5 я нават не уяўляю сябе, як гэта рабіць. Толькі калі ты не рыбак. Там тата як там на рыбалку хадзіў. У гэты час рыставаў, рабіў перловку і на ровары да возера. Так, як-то ну тут все зменшваецца, але я не разумею, якімсь чынам гэта ну все зменшваецца. 1, 2, 3, 4, 5. Тут 4 пропущено. О, что-то адчынілася. Не разумеў гэтага пазлу. Але добра, што за парковка, шукаеш чыюсьці машыны, ну так. Не ведаю, тут какие-то пазлы з адзімі бэкрумамі выдумалі, што я не разумею, што тут рабіць увогуле. Так, тут нават звычайны лабірынт можа быць. Дарэчы, ёсць, мне здаецца, мультиплеерны бэкрум, там уже першай версіі, не ведаю. Можа, калісьці тебе таксама будзе цікава, там... Ну, здаецца, аднаму гэта не вельмі цікава, вось, калі вас там таксама колькасць людзей больш, чым 1-2, тады гэта такія прыгоды тут бадзяць, нават не без шутана. Яму падабаецца. Вот, вось. Так, мы тут по сюжэту шифтануліся, і вось мы дзесьці па-за нашай рэальнасцю блукаем у гэтых блэкрумах. Так, это я тут был. Зараз будем до гэтай лабірынт глядзець. Так, все зачинено. И тут? Нет, тут не зачинено. Тут
тут нема куди ісці. Хоч нейкай фарби па сценах маляваць можна, ці толькі крывёй. Не, тут увогуле нічога такого нельга рабіць. Даецца гэта опана 6-7. Так, я бачу якусь-то падказку. Але я не зразумеў, як-то яна там апынулася. Дарэчы, як вы там пагуляліся ў гэтай гусі-гусі чайка ці утка там, ці качка. Гульня праваліцца, крыві няма, фарбы няма і інцэсу няма. Але ёсць гэты... Ой, тут уже 3 ты дзверы. Але ж гэта гульня, мне здаецца, яна нават з беларускай агучкай і з беларускімі гэтымі ўсімі перакладамі тэксту. Так, а чаму там было 3 ўжо нават? Тут 1 ужо. Что адбываецца? Так, давайте, можа, павольней. Мы прайшлі сюды, мы потом бегалі уздоўж сюды гэтага месца. Мы апынулись вось тут. Гусінарам цікава было нават вучыцца, спадзяюся, да суботы набяруся сіл, але, гледзячы на сённяшні стан, моцна не ўпэўнены. Ну, мне здаецца, можа даць сябе гэты час адпачыць, увогуле, можа, на гэтым тыдні з гэтымі ўсімі нашымі справамі, ну, даць сябе гэта адпачыць, і тады ўжо глядзець трэба, так. О, так я выйшаў пасярэдзіне, і зараз куды? Зараз, калі ты зайшоў гэты... вось тут з'явілася, вы бачыце, тут які прышпіл. Дзверы няма, а зараз вось ёсць. Опа. Я глядзеў стрым твою запісу, мне здаецца, глядзеў так на фоне, але ж я там нічога не зразумеў, там шмат ралей, трэба гэта навучацца дакладна там увогуле, але мне здаецца, там смешна, што там... Што за скрэм была, чаму так гучна? Пачакайце. Там тоже таксама было гучна. Трохі тады прыберу гук, а то чамусьці тут на вушы разбіліся. Тут што, ці націскаць трэба? Добра, будзе яшчэ час адпачыць, трэба знайсці баланс, хутка будзе. Добра, добра. Так, з якога боку то тая пачвара бяжыць? І куды мне трэба бегчы? Сюды? Ой, тут наперед дёргнула тут. Так, а що так гучно? Не разумею, что рабіць тут нават. Можа прыгаць. Не. Так, ну я живой. Нават не выдалили меня. З реальности меня не выдалили. Так, адтуль я прыйшоў, меня тут пусцілі. Ну трэба было, можа як-то вось даць ему адбегчы нас. І вось тут ёсць месца, але вельмі цёмна, мне не падабаецца. Мы бачылі лесвіцу.
Так, що у Трумана пайшло знову. Твою мать! Не! Це було наперед бігче? Угу. Ой, це знову. Ховаємося. Не гэтага я хацеў. Я так само я не гэтага хацеў, каб на меня какая-то подшвара бегала. Хотела мне сожрать. Уи. Слоумо тут. Слоумо как может подгрузить что-то. В який момент подгрузится гэтая лесвица, не цікаво. Оп. Ага, тут такая ось. Стяна не бачна, зрозуміло. Твою мать! Я уже запам'ятав, що треба було просто бежать наперед, просто бежать наперед. Просто бегши. Так, а калі ў другі бок? А, ось можна спрабаваць зараз паспець, так? А, тут была гэтая задумка спачатку, што на нас будзе гэта пачвара бегча, а мы такі уй. Не! Видишь? Выбежись. Не гэтага я хацеў. Уи. Сёння быў гэты выбар во што гуляць, ці гуляць у дэмкі, ці гуляць у Stormhold. Я вырашыў ўсё ж такі дагуляць дэмкі, таму што дэмкі ўжо накапіліся. Space, клавішка што? Мне здаецца, што гэта напамінаюць гэты Silksong. Патроху рухаемся. Не гэтага я хацеў. Гэта падказка там у версіі была яшчэ, што там напісана ран. І ў гэты бок. Беш калі можна было прайсці без адной смерці, калі б ты быў дастаткова уважлівы з гэтым. Вядома. Так, а тут трэба трымаць Space, каб дапрыгнуць. Трымайце клавішу скачка Space, каб захопіцца за выступ. Ну, я трымаў. Всё. Спадзяюся, змагу трапіць у месца. Чаму не далі нашаму суайчынніку даказаць сказ? Так, ну тут белая кухня не файна. Тут трэба адчыняць шуфляды. Чого сабе? А мне здаецца, што хтосьці ходзіць, не? Так, яшчэ адзіны
адзіная спроба, каб разумець, ці добрая гульня ці недобрая гульня, мы не можам нагуляць на піянінчыкі ці на раяльчыку. Навошта? Чую, як хтось бегае. А, тут пауки. Вось хто бегае. А мне куди? Мені треба знайти, може, ключ якийсь у мільйонах. Зрозуміло, хто нас тут чакае. Трымайце ўзаемадзеянне, каб адкрывае шуфляду. Здаецца, гэты пакойчык, каб нас навучыць так это рабіць. Ну што там у асноўнай гэтай руме будзе. Ой, гэта як так незручна. Чаму не трэба было увогуле зрабіць? Вельмі чудасна. Чаму напрост мы не маглі зрабіць, як націснуў на кнопачку і ўсё адчынілася. Трэба яшчэ мышкай тут вошкаць. Не кульна. Так я ўсе адчыніў. Амаль што. Так 000. Давайте пробяжимся, поглядим, может тут что-то есть. Так, вот какие-то статуи. Статуи из Креморы, так. Тут хтось задумался об своем житті. Ховаться можно здесь? Здається, по левел дизайну, здається, десь тут треба щось знайти. Тому що ворог, він бігає туди-сюди. О, так, щось близьке. Чому? Мені сюди залізти? Це може код якийсь? Чинись. Увогуле просто близкое. Где я могу что-то еще знести? Вітаю, бро, як справи, як маєшся, що нового, що робиш, чи не робиш, почуваєш. Так, у нас сьогодні протягом пригоди з гэтымі з блекрумамі. Чамусьці не далі гэты нам ліхтарик. Было бы вельмі файна. З лега боку думаюць, з правага даже не типы гатуюць, так? Тут мы побачили. Так, вон там гэты чел бежить сюды. Ховаемся покуль.
Будзе за домашняга гэтага питомца. За домашнюю жывёлу. Куды я тут яшчэ? Так, ну ён той бок пайшоў. Можа тут яшчэ штосьці патрэбна адчыняць. Можа пакакаць? Чамусьці таймер на нулевой позиции. На нулевым постанове. А, 8 рано. Ой-ой-ой-ой-ой. Пробег куды? Ну, мы пакуль ведаем, што мы дзесьці штосьці зможам знайсці зараз. Вот, з яго збегчы нават можна. Нормально, я працягваю працаваць над айсбергам Фачан, а тут пачала агучваць узроўні. Завтра, я думаю, да года агучыць першы ўзровень. Добра. Рак, а куды нам трэба гэты рак? Ранг, ці ранг, як там? Трэба кудысьці гэта пакласці, так? Напрыклад. Ну ты не будешь в эту покупочек, так? Вести. Было не абавязкова. Так, ну у гэтай частцы чагосьці такога я не бачу. Нам неабходнага. А як ты мне знайшоў? Я ведаю, дзе хавацца. Па хуткасці мне здаецца, што тут ёсць магчымасць адбегчы, так? Вось тут схавацца. Для меня не падабаецца. Чого собі? Собак шлёны. Так, а дзе гэта галоўная наша мэта? Трымайце імейл. Таймер? Што будзе, калі час скончыцца? Калі шчыра даведацца не вельмі хочацца. А, вось куды. Нават гэта скрипт не спрацаваў такім чынам, што нам не распавялі. О, тут зараз другі ўжо статуі. А дзе я знайшоў першы рах? Мне здаецца, там дзесьці быў гэты вось у ванні, так? А як пакласці? Ці трэба 3 разам сысці? А, я паклаў ужо ўніз. А яшчэ буду тут. Ну, ось такая доўгая, здаецца. Ну, цікава, што они яшчэ намагаюцца дадаць у гэтую гульню
Калі гэта может яны потым гэта у кааператыў робяць, тады будзе увогуле файна. Дзе можа быць яшчэ? Ну, адну мы знайшлі увогуле у гэтай эры у цэнтры, так? Ну і дзесьці павінны быць дзесьці у далёкіх. Напрыклад, вось у гэтай частцы, не? Можа за статуямі дзесьці будзе. Так, логіка прыйшла ў чат. Це чудзіш, не ведаю, мне здаецца, гэта наш сусед дядя Ваня. Поўзае на чацверэнкіх. Можа, вы тут хаваеце? Ці я сляпы? Ці я сляпы, ці я дурны? Так, можа, тут паклалі... Тут рандомна гэта ўсё робіцца. У нас еще навучили гэтыя яшчачкі адчыняць. Уже я нават не паглядзеў. Ну павінна штосьці быць. Біўшы для канала такія паведамленні, каб нагадваць аб тым, што у канала ёсць свой тэлеграм і свой дыскорд, калі камусьці штосьці больш зручна, ну, завітвайце на гэтыя пляцоўкі. Я сам прохожу демо-версію гульні, думав зробити огляд гульні, тільки я не хутка дойду до гэтага, так я працюю на разбор. Ага, так я ще не пройшов гульню. Ну, зрозуміло, файно. Я просто, я навпрост не разлічивав на то, що демка у Blackrooms'ах, а нават ад беларускіх распрацоўшчыкаў ці акаля беларускіх распрацоўшчыкаў будзе па часе нават займаць больш паўгадзіны, а тут ужо займае больш 2 гадзін, мне здаецца. Ну, як гэта? Такім чынам гэта і якасна, і вельмі файна, і... Так, тут я быў ці не? В якойсь такой руме будзе яшчэ адна плашка. Гэта планка. Спадзяюся. Так, тут зараз будзе скрэм, не? А, тут уже быў скрэм. Ты что, мурчишь у микрофон? Пахавалі, а дзе пахавалі, пакуль невядома. Так, ну, будзем як-то патроху мовацца. КТ. Это КТ, який почав укусінок. І зараз тебе сверлить своими вочками. Так, там мы были. Тут мы пробегли, а тут что?
Тут мы прийшли. Туди йдемо правий бок. Чи ми у правому боку були тут статуї? Так, ну статуї ми були, значить, на правому боку були, нам по лівий бок зараз зайти. Шпахрукове. Так, тут щось зламалося. Може, усе ж таки... О, ось тут ми не були. Жадаеце зрабіць гульню, зрабіце вельмі вялікія пакойчыкі, раз скідайце шмат мэблі ці фурнітуры і што? І гэта вас час затрымае на некалькі гадзін. Ну, яны казалі, што я магу адчыняць якісь-то вось шафы, шуфляды. Але мне пакуль не патрапілася ні адной з гэтых месцаў. Твою мать! Не-не-не! Ага. Таймер? Один, Што будзе, два. калі час скончыцца? Калі шчыра даведацца не вельмі Не, 3 хочацца. планки тут трэба і... Create Ladder 3 планки, так. Я вам просто сказаў, што самая ніжняя гэта наша планка, а здаецца, што не наша. Не ведаю, навошта гэта. Cry of Fear лічыцца самай страшнай гульнёй, такі Silent Hill. А вот фільмы по Silent Hill. Не? Cry of Fear трэба паглядзець. Калісь, калі будзе гэты пул любителей паглядзець на хороры. Якая студія агучыла гульню? Я не ведаю, можна гэта прагуліць. Ну, сховали, так сховали.
Может, тут розныя статуі? У гэтым боку я не памятаю гэтыя статуі. У статуях ніколі нічога не будзе бачна. Ой-ой-ой-ой-ой. Вось я тут таксама дакладна не быў. Ой, там можна адчыніць штосьці, всё. Мне здаецца, што там ёсць другая планка, і я нават разумею, куды трэба бегчы зараз. Таймер? Што будзе, калі час скончыцца? Калі шчыра даведацца не вельмі хочацца. Писец. Большой велизарный писец. Во. Начали? Не прошло и... Паўгадзіны так. Ну, гэта будзе вельмі странна, калі яны паклалі гэтую рэч у адзін тот же я шуфляду. А, я ты сюды заходзіш, так? Завітваеш. Крайофір гульня з глыбокім сэнсам, так па гэтай гульні ёсць укранізатар, а белоруса няма. Шкада. Мы ведаем украінскую, мне здаецца, на 80%. Таймер? Што Куды я будзе, бег? калі час Туды, скончыцца? Калі тым шчыра часам. даведацца У не левы вельмі бок? хочацца. Бярем у левым боцы гэтую плашку і бяжым яшчэ шукаць. Так, вось монстр пайшоў. Ён забегае ў той левы закуток. Да, он пайшоў туды. Я памятаю, што дзе ванная ёсць, тут таксама ёсць. Не тут. Гэта пасярэдзіне. Вось другая. І трэцяя павінна быць вось у гэтым крыле. Але я разумею, што там, дзе статуі, іх не будзе. Чаму тады тут яе няма, я не разумею. Ці я наўпрост не даглядзеў. А, можа тут яшчэ ёсць? Можа, гэта шаф купе? Зноў успамінаю гэты анекдот пра 4 свінні. Калі на одну свінню нацепілі лічбу 1, на другую свінню начепілі лічбу 2, на третью номер 4. Окей. А где монстр?
калі я трымаю дзве плашкі, ён сыходзіць кудысьці, ці мяняем гэты свой маршрут, не? А, не, он там бегае. Щось так доўга. Можа, дзесьці тут ёсць. Немытыя гэтыя ручкі. Я памятаю, так. От зараз перашкаджаюць гэтыя шоу-версіі. Ці магу я іх зноў пакласці? Калі мне хтосьці глядзіць з распрацоўшчыкаў Shifting to the Backrooms, я бы ўсё ж такі рэкамендаваў рабіць гэтыя ўсе пошукі праз нажацце адной клавішы на кейборду, на клавіатуры, бо гэта будзе монстр не занадта жахлівы, а гэта просто забіваюць геймплей. Оп. Все, я знайшов. Хто шукае, той знаходзіць, так? Ну шо? А, все, я зразумеў, гэта лесвіца. Так, ну гэта рума больш прышпільная, мне падабаецца. Чаму гэта месца здаецца такім знаёмым? Cinema Ticket. Ридж, шэраг 1, шэраг 2, месца 3. Може подказка адразу нам. А як тут на F? З сабой нельга гэта цягаць. Здаецца, як у кінотэатры Мір, так? Сатіра. Што сёння паказваюць? Stranger Things, мне здаецца, гэта я не ведаю. Яна што пасылка на якусь анімешечку, так. Ключы знойдзены. Тут не будзе, так? Монстра ніякага. Аэрохоккей ёсць. Artist Fighter. Это як Street Fighter, Artist Fighter. Было б шпільма, калі б у якусь гульню аркадну можна было б дазваляць, але нельга пакуль. 4:23 be on time. Я уже спазніўся. Так, мы прабеглі перад у правы бок, і зараз вось тут ёсць пад'ёмнічак. Хол 1, хол 2. Ну, мне здаецца, хол 1, так? Так, а мы знайшлі ключ. І туды, і туды, і туды. А якое месца было, хто памятае? Трэцяе? Поле першым было якоюсь месце. Може я так побачу? Догадаюсь. Ну, там, мне здається, було десь і початку. Ось. Ну і...
Присесці мы не жадаем, добра. А, 0423, так было там? Door locked. Як тут уводить? Ой. А, на Е и на Е. 04. Ой. 4, 23. Як это працує? Вось. Не? Так, не той. Не той пароль. Ну там десь тогда была подсказка, тут так само, дзе знайсці гэта месца, якое. І тут таксама. Можа тут трэба як-то лічбы вось гэтых апушчаных месцаў лічыць. Першы рад, другі, трэці, чацвёрты, пяты, шестой, сёмы рад. З якога тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 0409, може, ні? Чотири, 0, 9. Так, зрозуміло. Давайте, може, яшчэ вернемся до... тут ще хол 3 ёсць. Ён зачынены. Не, ён адчынены. А тут паўсюль месца якоесь? Ну, гэта трэці хол. Ну, як гэта як-то звязана з гэтым кодам, які нам патрэбна увесці. Гэтую адскую машину, так? А тут што у нас? Так, мы знайшлі USB Flash Hole 2. Што бы гэта не значыла. USB Flash Hole 1. Мне здаецца, гэта калі ты адчыняеш дзверы, вось там можна гэтыя дзве флешачкі-то і ўсунуць. Так. Я пройду тут. Часалі рэпу. О, тут яшчэ штосьці. Q-Read. 6 месца, 9 шэраг 6, 9 месца. Зала 1. Дагэтуль што было? Зала 1, 6, 9. Што 9? Прыль. Тю. Ноль 6, 0,9 може. Ноль 6. Ой. Як незручно гэта робіцца. 0,9, 0,6, 0,9, End. Не. Ну, може номер залю яшчэ 0, 1, 6, 9,
яшчэ у нас ёсць варыянты. Ну, гэта явно падказка. Тут якісь тут шостае месца ці я куды зайшоў? У тую залю ці не? Ну гэта першы. Ну гэта не шостае месца, тут гэта месца трэцяе ці там 9, не? Увогуле штосьці не мэчыцца тут. Калі прайсці на 6-й шэраг 9 месца, давайте паспрабуем, што адбудзецца. 1, 2, 3. Адкуль яны лічыць? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тут. Ці вось тут. Вось тут яшчэ одно. Вось тут месца. І вось там месца, так? Тут 2 месца, якія адкінутыя. Куды зразумела. Там быў 6-й шэраг 9. Гэта 9, так? 69. 69. Зразумела. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Может, гэта 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ну все, зразумела. Здаецца, що 1,69 одна лічба, а другая гэта будзе другі рад 3, 23. 23,69. 23. 23,69. Ну, не халера сабе. Вось гэта я, канешне, адмачыў. Проектор. Наступны контент змяшчае сцэны, якія могуць неправільна для некаторых гульцоў, уключана тым з намёкамі ці сягнення непаўналетных. Што вы такое там назнімалі? Твои ляльки уже гуляли у тату и маму. Якога хрена? Давай покажу, Эмілі? як Не чапай дорослые яе, урод! гуляють у ляльки. Я не хочу гулять. Твои ляльки уже гуляли у тату и Я маму. такое еще не спробовала. Давай покажу, як дорослые гуляють у ляльки. Я не хочу гулять. Твои ляльки уже гуляли у тату и Я маму. такое еще не спробовала. І ўсё, на гэтым всё дисклеймер гэта зрабілі, а нічога не показалі такого? Гуляють у ляльки. Што гэта? Чаму? 2. Чаму я гэта бачу? Чаму гэта ў маёй галаве? Я гэта выдумаў? Эмілі сапраўды ў небяспецы? Канешне, калі ты тут бадзяешся, шыфтуешся ў гэтым всім сусвеце, а там янчуга якісьці у цябе дома ляжыць. Тут таксама тады я разумею, што трэба знайсці 2 крэселка. А одно гэта да ўходу, так лічаць 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. А які гэта радочак? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 79, так? 79. Ці на том тільки... і вось апошні гэта... 7 был, это 8, 1. 7, 9, 8, 1. М, 7, 9, 7, 1. Ну все. Уставляй. Наступны контент змешая сцены, притягивайте с осторожностью. Добре, так, будем притягивать с осторожностью. Так, я чув гук. Ты, подобная
Рэйд адбыўся, усім вітаначкі. Гэта просто пиздец, клянуся, я яго заб'ю. Не адмаўляюцца ад таго. Ты так падобная на сваю маму. Толькі пяшчэ. Я не ведаю. Мне не Ты ж падабаецца. добрая дзяўчынка, а добрыя дзяўчынкі не адмаўляюцца. Вітаю ўсіх, йоу, як вы зараз там пагуляліся ў сваю Еўропку, што у вас там цікава адбылося, ці ВКЛ ужо захапіла ўсё на свеце, усе гэтыя. Галоўнае не панікаваць. Я яшчэ не ведаю, ці Вітаю, праўда гэта. вітаю ўсіх. Але я не мог гэта выдумаць. Мне трэба знайсці выхад. Мне тэрмінова трэба прачнуцца. Вітаначкі ўсім, трохі вітаначкі. Слухай, паглядзі пабліж, што на наладах стрыма, тут толькі Full HD можна ставіць. У мяне, мне здаецца, так, штосьці не так. Не Рудзі пішыць. Усё прыем, і ён мае што вам сказаць. Усе, хто нас чуе, рыхтуйце вушкі. Так, дзякуй за фоловы, хто прыйшоў тут. Вітаю. Не, мадэрн. Так, я пагляджу, калі гэта да майго стрыма па поводу таго, што не нельга паставіць вышэй. Там адзін варыянт якасці ў мяне, так? Ну я добра, то пагляджу, каб яго зменшыць. То я ведаю, што у нас Рудзі ён на хутары, і там вельмі добра працуе інтэрнэт, так? Зразумела. Раней гэтыя шыльды не міргацелі. Якія шыльды? Так, я паглядзеў, што там 2,8, а тут зараз яшчэ можа якісьці лічбы там мы знойдзем. Ну на высокай якасці стрым падвісае іншы раз. Там яшчэ можна так паглядзець на Ютубе, але ж там затрымка будзе на Ютубе, там можа па якасцю можна трохі сябе накруціць, але ж надзецца ўжо пасля стрыма пагляджу. Я не ведаю, што вам тут распавесці. Мы тут зараз сёння гуляем у бэкрум. У меня як павіс 5 хвілін таму такі вісіць. Да намінацыі. Shifting Bedrooms з беларускай агучкай, з беларускім перакладам, дэмка, не ведаю, тут вось бадзяемся, хто гуляў у серыю блэкрумаў ці мультыплеернай гульні, будзе знаёма, так? Так, тут у нас можна прысесці таксама, і як разумеў, з гэтымі ўсімі кадамі трэба знайсці яшчэ одну крэселка, дзе так, вось яно. Зараз будзем лічыць. 1, 2, 3, 4, 34, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 34, 77. Оба-на. Оба-на. Не. 6 я не так подлічыў. Давайте лічыць разом. 33 там написал. 3478. Ну так, зараз поглядим. Доверимся. 478. Не. Так, тут штосьці 31, 2, 3, 4. Это третий, так? 34. Можа наадварот, але ж заўсёды было знизу вверх. 34, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 34, 77 уже вводил, так? Може, все ж таки... Ой. Може 69, 69 все ж таки. Чекай. Не.
Не ведаю, у тых двух залях працавала па логіцы вось так, як мы лічылі, а там тут чамусьці не працуе. 77-34 паспрабую. Давайте паспрабуем. Можа там яшчэ крэсілка якоюсь ёсць. Не. Так можа яно лічыцца з другога боку, але ж з другога боку там увогуле не зойдуць гэтыя нумар. Восемь 9, тут 9 радоў, таму гэта 7. 77. Добра, можа я штосьці не даглядзеў. Можа гэты код адсюль? 34. 77, 34. И 34, 78. Не. Так, давайте тады глядзець уважліва. Мы знайшлі гэтую картку, якая нам дала падказку на тое, што як лічыць месцы, каб запусціць гэтыя праектары. Пасля фільму мы бачым тут лічбу 2. Таксама мы зрабілі гэта з другім холам, правялі тут лічбу 9 мы бачым. Дайце я вярнуся сюды, пагляджу, ці з чымсьці мы можам узаемадзейнічаць. Ужо не. Так. І застаўся трэці хол. Штосьці яшчэ казаў галоўны герой, што я, можа, прапусціў. Можа, ён штосьці ляпнуў такое. Ну, добра, калі падлічыць, можа, з другога боку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну, тут 10. Тут нават не па шэрагам і гэтак далей. 7, 7, 3, 4, так это мы уже бачылі. Да я не ведаю тут. Якийсь-то тупичок. 1, 2, 3, 4. Ну, дзесьці яшчэ трэба знайсці гэтую флешачку, якая нам пакажа гэты фільм апошні, а мы нават не ведаем, дзе яно магло застацца. Я ў правы закуток бегаў, так? Зараз прабяжымся. Всё вводзіў, так? 34 77. Так, вводзіў, а ў другім накірункам. Тут мы взяли першыя две флешки і болей тут нічога няма. Тады можна яшчэ паспрабаваць вярнуцца ў самы пачатак. Можа, у гэтым ёсць сэнс. Так, тут мы знайшлі ключ.
Тут я не заходзіў. Здаецца, Мушынскі. Тут вельмі цёмна. Тут у нас гэта аркейд машин. Be on time 0423. Можа 0423 было б да якоїсь тут дзвяры, якую мы яшчэ не адчынілі, таму 0423 яшчэ не згуляла. Да, можа трэба паспрабаваць вось ці з холам нумар 3, ці з тым месцам, дзе быў гэты. Дзверы ў калідоры не маюць думку, адчыняюцца праз лічбы з экранаў. А ў калідоры? А там толькі па две лічбы, так? Дзверы ў калідоры... Вось тут, так? Вось гэтае можа. Тады што адчыняе 0423? Я зараз паспрабую просто дурня. Ой. 0423. Не. Ну так, здаецца, 3 холы трэба эти вот усе лічбы разам сабраць, і тады можна было тады калі б 0423 згуляла, тады мне нельга было вось гэтыя рабіць рэчы з... Ну, все равно паспрабуем, я не ведаю пакуль. Ой. Што гэта тут з гэтым кіраваннем 0423? Не, все равно. Не зразумел. Можа быць, тут штосьці яшчэ трэба заўважыць, зразумець. Калі гэта хол нумар 3. С 43, 77 и 77, 43 паспрабую. Угу. Так, 43, 77 и 77, 43. Ён можа казаў, што наадварот трэба было 10 штосьці ўводзіць, не? 7 34. Яшчэ якийсь-то быў. 34, 77 уже уводзілі, так? Все, мы затухли тут, мы уже... Мне здаецца, он штосьці сказаў, калі мы тут адчынілі дзвя гэтых. Я не заўважу, што он распавёў нам. Можа, хтосьці зможа паглядзець у ютубчыку, ці... Так, уводзілі падэмкі, бо у меня уже няма гэтых ідэй пакуль. Конечно, все разумею. Може тут штось сховано. Hamster Hunter. Rampage. Это капибары? Это подобно капибар. Сатира тут... Шедир отчинил. Тут... Зеленый, ружовый, желтый. Тут звычайно гэта было место, что было на квіткі на подлозе. Вось на гэтым у нас зал 1 шэраг 6 месца 9. Гэта падказка на то, як лічыць именно по кадах. І ў пачатку, мне здаецца, была яшчэ одна.
Be on time. Може, треба десь час по 200. І десь ось яшчэ была вось яна. А гэта 23. Ось яна про першую гэтую камбінацыю. Каб мы разумелі, як адчыняюцца ўсе гэтыя месцы. Так. Мы другую адчынілі, тут лічба 2. Все потухло. А калі перазапусціць узровень, ці ён перапусціць увогуле? Выйсці ў меню. На любую працягнуць. Чаму гэта месца здаецца такім знаёмым? Важліва. Калі працягнуць ён увогуле весь тут узровень. Ну все, зараз мы будзем гэта ўсё рабіць на новой. Я напрост падумаў пра тое, што мы зноў паслухаем думкі галоўнага героя на гэты конт. Тут быў 23. Так, 23. Ой, колькі там было яшчэ? 23, 70, 79. Два, 3, 7, 9. Не. Я уже зусім. Я заўважыў. Дякую. 3, 4, 5, 6, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 69. 169. Ось. Тут все працуе добра. Зараз адчынім другі. Мы сюды зайшлі. Тут зараз побачым, што сама ось 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 89. Чому 89? 89, 91, так? Чекайте, щось не пам'ятаю, я... З гэтага боку лічыцца так: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ой, так, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тут нават другі. Так, почекайте. 7, 79, 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. 79, 81, так? Вот я вже... О. Добре, адчынілі другі. У нас сёння такі вось стрым пра гэтыя ўсе загадкі. Так, ну гэта ўжо не патрэбна сысці. Пра гэтыя рыдлы. Ты тут нічога не кажаш, пакуль я зараз не пагляджу два гэтых фільма, так? Зараз тады забярэм две флешачкі. Гэта 1, 2.
1, 2. І вертаємося. Глядім фільм номер 1. Підран пайшов. Наступний контент, ён змяшчае сцэны, які могуць быць непрымальнымі для некаторых. Твои ляльки уже гуляли у тату и маму. Такое яшчэ не спрабавала. Якога хрена? Эмілі? Не чапай яе, урод! У ляльки. Я не хочу гулять. Твои ляльки уже гуляли у тату и Я маму. такое яшчэ не спрабавала. Давай покажу я. А чаму падлік з правага боку ў другой зале, бо ўваход справа? Твои ляльки. Мне здаецца, у абодвух варыянтах мы лічылі з, мне здаецца, з уваходу у Давай залю. покажу, як дорослыя гуляюць у ляльки. Мне Што здаецца, гэта? не падаецца. Чаму? Чаму я гэта бачу? Чаму гэта ў Ну, маёй гэта два. галаве? Я гэта выдумаў? Эмілі сапраўды ў небяспецы? Ці калі мы ў трэцім нават. А, бачыце, што? Тут, наверное, мабыць, калі трэця, так это ўвогуле там трэба не лічыць. Зараз я, можа зразумеў, як это... Так, куды я тут? Вось, мы тут з таго уваходу, так, лічылі. Ты так падобная на свою маму. Толькі бяшчэй. Я не ведаю. Гэта проста пиздец, А клянуся, я яго заб'ю. не адмаўляюцца ад такога. Ты так падобная на свою маму. Толькі бяшчэй. Я не ведаю. Мне не Ты ж падабаецца. добрая дзяўчынка, а добрыя дзяўчынкі не адмаўляюцца ад такога. Ты так падобная на сваю маму. Так, лічба будзе? Толькі бяшчэй. Я не ведаю. Мне не Ты ж падабаецца. добрая дзяўчынка, а добрыя дзяўчынкі не адмаўляюцца ад такога. 9. Добра. Галоўнае не панікаваць. Я яшчэ не ведаю, ці праўда гэта. Але я не мог гэта выдумаць. Мне трэба знайсці выхад. Мне тэрмінова трэба прачнуцца. А, ну тут он нічого не кажа. Мы зайшлі вось так. Ну так все роўна, гэта першы рад. Ой, першы шэраг, другі. Ну все, трэба ісці ў YouTube паглядзець. Я не разумею. Кресел на линии 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 кресел, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. О, може я помилюся, гэта там не 7 было, а може там не, ці що? 1, 2, 3, 4, 5, 6. А чому ми казали, що 77, якщо 66? Мне здаецца таму, што розная колькасць шэрагаў была, і мы тут моцна ну, вы зразумелі, 1, 3, 4, 66, так? Все рейд. Популярность это вся сбытла, все мапы. 34, 66, так? Ну все. Ой, а чому 66 или 67, так? У меня было по математице у школе все добре. Чому я не змог підлічити сьогодні зараз гэтые? Я не розумію. Так, а де мені взяти зараз питання на мільйон апошню флешку? Давайте тепер зараз шукати апошню флешку. Може 10 тут можна подглядеть штось. А мне здаецца, што флешка будзе 10 у пачатку. Раней гэтая
хацелі. Якія шыльды? Ну, я гук чуў? Дзесьці тут. А, вось 2, 1. А, ну добра, зразумеў. Тады... Як тады лічыць? 2 тут ёсць, 20, можа так, калі глядзець, 21, 29. Там будзе апошняя флешка гэта. Так вот бадзяліся, а ўсё потому что я вельмі неустойлівы да гэтай да гэтага ўсяго. 21, 29, так было? 1, 29. Не? Кеши у нас есть вариант. Подсказывайте мне. T2912. 2912 може калі глядзець вось так, у гэты бок 92 12, 92 12. Мы просто 2 12 и 29 12. Может 21 92. Ну все. Ближче две лічбы і две лічбы мы знайшлі, так? Ну, было вельмі лагічна, калі тут вось у чарзе 2 1 2 9 1 2 9. Мы может быть тады як-то будет 12 29. Мы такие же не вводили. 12 29. О, голова коллега. Знайшлі апошнюю. Гэта покойчик security, так? Так, нам треба глядзім не глядзім. Тут напрост гэта выхад з гэтай блэк-румы. О, дзякуй, што знайшлі час пагуляць у дэмаверсію Shifting to the Backrooms. Мы спадзяёмся, што вам спадабалася. Калі ласка, прачытайце ліст ніжэй. Дзе? Дзе ліст паглядзець? Телеграм-канал ёсць, телеграм-чат. Хто жадае пасябраваць з распрацоўшчыкамі, хто эту гульню прайшоў, вось тут ёсць пасылкі. Discord і ў Steam ёсць. Что у нас тут почитать? Это был только початок. Поплеч чакают новые таямницы и открытия. Что стоит за падзеямі? Чым усё скончыцца? Як бы там ни было, памятаеце ж, нішто не так відавочна, як здаецца на першы погляд. Калі вам спадабалася дадаванне гульні ў спіс жаданняў, вельмі дапаможа нам у распрацоўцы праекта, яго апрацоўванні да большай колькасці гульцоў, і мы будем вельмі рады бачыць вас сярод гульцоў поўнай версіі, калі яна выйдзе. Мы ведаем, што ў гульні могуць быць тэхнічныя дахопы, абмежаванні, і мы актыўна над імі працуем. Гэта наш першы праект, і мы робім усё магчымае, каб стварыць гульню, у якую вам захочацца вяртацца зноў і зноў, каб перажыць гэтую гісторыю, даследаваць лімінальны
лімінальнай прасторы на працягу доўгіх гадоў. Дзяліся ўраджамі, бібліётэку бескаштоўна для нас, пішыце на Some Games Gmail і таксама сачыце на нашым самым сацыяльным сеткамі, не заходзьце на бакавых сценках. Ну, дзякуй за пераклад. Гульня прышпільная. Мне больш, конечно, падабаецца, калі гэта мультиплеерны бэкрумс, дзе з сябрамі можна пагуляць, але ж па механіках, па таму, што бэкрумы робяць і ну, звычайна там есть цікавыя, ёсць механікі, тут перспектуля мне спадабалася. Вось не ведаю, як вам. Мы сёння тады зараз выйдзем, если ці ёсць тут нават выхад у гэтым кубачку паглядзець онлайн рэвью, выйсці ў меню, мне здаецца. Вось, ну, гульня на беларускай мове з гучваннем. Дзякуй вялікі. Па наладах можете паглядзець, што тут ёсць вось ангельская, расейская, китайская, беларуская и так далей. Прышпіл, мне спадабалось. Так, і у нас засталося две демкі яшчэ на сёння. Я спадзяюсь, што апошнія две демкі будуць не такімі доўгімі, як гэта. Гэта нават у 2,5 гадзіны нас затрымала. Зараз бы хацелось бы паглядзець на Final Sentence. Я не ведаю, наколькі гэта будзе жудасна ці не. Зараз я её спрабую вывесці. Final Sentence, Final. Так, а дзе гэта ты? Чаму я цябе не бачу? Ось яно чамусьці па-іншаму завецца у працэсах. Добра. Final Sentence. Play, host, lobby. Тут нават што гэта мультиплеерная гульня. Ці што? Get in, start, play, first 3 matches to learn the basics, options. У вас добра гэта ўсё выглядае? Дайце, што добра выглядае. Што тут па... Есть ангельскі, французскі. Давайте паспрабуем па-ангельскі, можа. Master, show FPS, show ping, микрофон. Микрофон девайс. Дакладна не вылетон. Весінк ёсць. Resolution хай будзе пакуль так, як стаіць. Тым больш, што гэта дрэнна. Давайте націснем на play, паглядзім. Матчмаркінг, што? Game started in 30. А што рабіць? Control voice chat. Мультиплеерна гульня, ці што? Чаму Joycool прывантажыўся? А што мне рабіць, распавядзіце? Гэта я зноў нагадваю, што гэта тэмка. Тайпаць не трэба. Ой. Ой. Што? Ну, 3 памылкі я зрабіў. Ага. Может, таму што у меня беларуская стаяла? Всё. Ой, спачатку трэба пачынаць. Ну, я не вельмі тайпаю добра на клаве. Увогуле. І тым больш, калі там яшчэ хлопец з гэтым. Я дзесьці бачыў, яе трэба тэкст паспяваць набіраць. Я думаю, што гэта якаясь інды гульня, можа гэта інды, толькі optional for capitals.
О, ну першы поінт мы прайшлі. А, ён засоўвае па кожнаму гэтую, па кожнай кулі патрону у барабан, так, такім чынам у нас ёсць ці... Empty line. Ну, зразумелі, я ось так. Ну, нам пакуль шанцуе вельмі моцна. Ці що, лідерборд ёсць? За той, хто згулялі тут... гэта мы там сядзім усе ў гэтым пакойчыку, нічого сабе. Нават не апошні яшчэ. Прышпільна. Хто хацеў вострых адчуценняў. На слове mistakes, канешне, мы зробім памылку. Рулеце. Старт рулеце, mistakes, reset, each. Побачимся з вами в наступным раунде. Все. Репорчено место. Перший result lost, place номер 9, progress new round 2 из 4, spectate. Ну, то прикольно, пришпильно. Eliminated, то есть был. А, это я был, так? Тут я за кем-то, мне здаецца, гэтымі с какими-то матерыми хлопцами. Можно я еще раз попробую? Давайте, может, еще раз попробуем хост лобби. Ой, тут можно нават и сябрами тут зайти, так? Кто из вас у тайпингу? А гэта другие гульцы. Может, тут нават і боты якісь-то ёсць. 57. Суровая праца. Трэба вось на FJ. Вось тут есть такие, мне здаецца, рысачки на першие, на левую руку, на правую руку. І трэба было гэты сляпы вот вучыць. Welcome, contestants. The game begins now. Congratulations. Congratulations, кропка. Now let's add Комас. Навошта? Где Комас? О, чому не даш? Потому что я е згубил. Let's add Комас. Калі вы лічыце, што гэта вельмі лёгка, то паспрабуйце самі. Тут ёсць час, мне здаецца, не? Якісь дадатковы. Now dash dots, ну 4, что такое 4? The timer. А, ну гэта мне трэба гэтую частку на 4 хвіліны, так? Паспець. 4 хвіліны. Time left. Так можем не спяшацца. If it's... Ну, тут нам так і распавядаюць, што мы гэты тэкст зараз будзе бэнг-бэнг. Bang. The man in the black coat shoots. Так, кто eliminated? А, тут нават показывают колькі патронаў у барабане, так? Пакуль. Вот так я на 3-м месте аж. Где б я не усцешился пакуль полностью. Squares. Ой, тут так само можно почуть. Ой, чему? Все, это уже пошла это психичность.
Рулеты. А, і ще калі ти до наступного раунду ідеш, тады тебе обнулять, а повністю забили. Это не менее. Так, люди пришли почить, поглядеть на гульни, побадяться, погутарить. Мы тут знову якоюсь працею займаємося. Someone finishes. Так, мне щось с этими буквами Е. Якась проблема есть. Бен. Congratulations, player 29. You have won. The other players will now be А, тут eliminated. яшчэ гэта гонка яшчэ, вы зразумелі? Цікава. Тут можна паглядзець на гэта на ўвогуле? Ласню. Ну гэта новы слепы ўвод. Такім чынам, калі каму не хапае гэтых вострых адчуценняў, можна вось праз гэта навучацца, мне здаецца. Але я не разумею, наколькі тут далей па эксперіенсу можна што ты можаш сябе дазволіць з гэтымі пунктамі эксперіенсу. Getting started, play first 3 matches. Taste of glory, win any match to prove your skills. On the rise, roach level tend to show your progress. Не ведаю. Но такая, мне здаецца, прышпільная. Як вы лічыце? Але я не здаецца, што мы вось паглядзелі, я не цалкам. Ну, калі попрактыкавацца і калі свае скілы гэтыя. Хто шмат тайпае на клаве і хто шмат набірае тэксту і ведае слепы ўвод, ён можа тут рабіць гэтыя спаборніцтва з іншымі гульцамі. Добра, вось такая ж гульня, дэмка, і у нас апошняя ёсць на сёння дэмка, яна ад распрацоўшчыкаў Rusty Lake, выйдзе гульня пра Servant on the Lake дэма. Веда, можа хтосьці з вас гуляў, хтосьці ў мабільную версію гуляў, хтосьці можа на кампутары. Будзе ў 2026 яшчэ адна серыя па Rusty Lake распрацаваная. Это такі таямнічы трыльнерны point and click. Зараз я вам яго таксама выведу. Пачакайце трошачкі. The Lake Demo. Ось, павінна быць бачна. Demo version start the game. Welcome to the demo version of Servant on the Lake. Please enjoy the first. Так, насолоджуйтеся першым гэтым смакам свайго жыцця, як служачы, так, для Вандерблум Family. Я, падаецца, сервант. Ці сервант гэта вось там, дзе чашачкі, кубачкі у кожнага быў, які your initial, так, і твае гэтыя задачы, гэта будуць амаль што 15-30 хвілін займаць. Трымае гэты кэрридж, гэта я не ведаю, што за кэрридж, можа багаж, і Rusty Lake тебе чакае. We will arrive at the estate shortly. You can open the curtains now. А, раб сёрф, так? Мы будем як рабы тады. The lake Добра, looks разумеў. beautiful today. I hope you are well prepared. Trust me, serving the Vanderboom family can be exhausting.
Cleaning the house, serving food, the long working hours, Мгм, ну, просто слуги, здається. and the other stuff people don't like to talk about. Fortunately for you, it's only one weekend. We're here. Welcome to Rusty Lake. Так, ну мы You can get out now. приехали. Прибыли. Сервант. В озеро. Все. День перший. День перший. Drag the screen, the use arrow to around art. Так, нас вже навчають, як це було звичайно у Rusty Lake. Ну, може, вони додали нових механік. Ну, гэта point and click. Так, знайшли tin cup, кубочек. Use item from your inventory. Ну, я зрозумів, так зараз мені треба вже його використовувати. Ну, я сподіваюся, що це не так. Still waiting for my Так, ён feed. чакае гэтыя грошкі. Пацеркі. Так, я бачу, што тут ёсць якісь-то марковачка у нас ёсць. Тут трэба якісь-то нам гэту фомку знайсці. Тут адчынілі. Тут знайшлі яшчэ адзін кубачак, як даецца у гэтым цягніку такія кубачкі з чайком. Пастаўляюць. Штосьці яшчэ мы можам знайсці тут яшчэ кубачкі. Так, якісь-то рэчы мы можам моваць, рухаць і перасоўваць. Разумею, тут не трэба яшчэ дадаць. Ось, мы дадалі яшчэ адзін. І яшчэ адзін трэба дадаць. Усё. Зразумела, тут трэба якісь-то у якойсь-то чарце іх паставіць, так? У якой мы пакуль не ведаем. Ці ведаем уже. Падмігвае нам. Падмігвае нам гэты конік. Тут мы ўжо былі, тут мы ўсё праклікалі. Штосьці яшчэ левей нам нельга. Мы не можам знайсці. Ну, можа, тут лагічна трэба паглядзець. Ну я бачу, што тут ёсць па рыскам. Рыска 1, 2, 3, 4, 5. Вось і тут штосьці адчынілася. Вось гэтая манетачка, так. Мы можам гэтай нашай прыгажуні, якая нас давезла, даць марковачку. Што, она будзе какаць? Яшчэ марковачку можа. Марку, трымай. Thanks. I will return with the guests later today. See you later. А навошта мы маглі і такім чынам і не пакарміць лошадь, так? Коніка. Не коніка, ну, зразумела, лошадь. А гэта вось з той часткі, калі там была мапа вялікая, з той часткі Rusty Lake, дзе гэтае памесце, дзе гэтае зараз будуецца. А што нам? Iron Bar ёсць. Вы сышлі ў правы бок, а мне што тады рабіць? У меня ні ключа, нічога няма. Wonderblum. Бар нельга. Я спуск. Тут. Хто хавае ключы под дыванамі, под маленькімі гэтымі welcome карпетамі. Хтосьці под дошкамі. Так, вітаночки, міледі. You must be the new servant. Glad you're here. We have a long day ahead of us. Could you please sign the contract first? Добре, давайте кудись тут треба краєю тут вам підписувати чи ні? А где? Ось тут. Так, employment contract.
на 3 дні і на 3 ночі ми будемо гэта як прыслугоўваць як слуга з найлепшымі abilities магчымасцямі, здаецца, assistant my employer для Vanderblom Household. І Vanderblom не мае ніякай адказнасці за гэта, так, за любыя пашкоджанні, які мы тут трымаем. Добра, давайте распішемся. 1839 год. Ой, якість. А як тут? Ось все, ні. Все, я зробив. Now our work begins. You can start by preparing breakfast for Mr. Aldous. Так, готуємо сніданок, так? Хто у нас гэты містер? Може, гэта ты? Фоточка. Так, куби. Звичайно, Олександра Вандерблум. На 2 пальчики нам показують. Ти можеш тут щось. Гэта Вільям Вандерблум, ён вочками подміргиває, так. Так, тут не зрозуміло, куди яшчэ мы можем пройсці. Тут мы пройшли, это калі наперад, так, наперад, а у левым куточку ёсць якаясь нотатка. Містер Алдос, яго любімы сняданак, это пакласці на пательню, что у нас покласти роудля, я уже не памятаю, что молочко и молочко с овсом на пот, добавить цукор и это все подогреть. Здесь сколько тут ингредиентов? 1, 2, 3, так? Нам потребно. Это что? Это... Вот это что? Овес? Я не ведаю. Это паленца. Там еще была картина. А на картине ничего нельзя зрабіць. Не порухать ничего. Мы можем запалить паленца, так, калі знойдем гэтые наши запальнички. Запалки наши. Запалки. Так. Did you prepare the porridge? Порridge, може, гэта каша? Я яшчэ не зрабіў. Так, я знайшоў молоко. Знайшоў small pot. Все. Мы амаль все знайшлі. Якийсь код. Якийсь так код. Тут ёсць яшчэ. Так само можна запаліць. У версіі тут так само штосьці можна будзе адчыніць. Aldous Vanderblom. Там зачынена. Прасуй. Тут яшчэ. Ну, звычайна, у гэтай гульні адбываюцца якісь таемныя рэчы і нават не зусім лагічныя. Вось так нам прынеслі мёртвага мыша, так, мыш. А тут што у нас? Ну, проста якийсь пейзаж. Добра. Можа, вам патрэбна мыш, мадам? Не. А, мыш патрэбна коту. Все, мы знайшлі наш гэты карабочак гомель древ.
чи Пінск, чи я не пам'ятаю зараз, хто виробляє запалки. Так, і мы можем запалить. Можем прикрыть, можем поставить сюда этот чайничек, добавить молочко, добавить овес и все там было пора по этим нашим. Это sugar. Где цукор? Может быть. 39. Мне здається, будет там, где по гэтых, так? Там, где код. 3 раза ён позвонил у свой гэты колокольчик, у медальончик. Гэта робіць 2 разы 1. Не толькі 1 раз яна робіць, ці 2 пальцы, зразумеў. А ты 5 раз, так говорит, 1, 2, 3, 4, 5. 3, 5, 1. 1, это будет 5, это будет 3. 2. Тады 2 пальца, не? Все. Шугар. Шугар, як у салонки. Ну, не ведаю, наколькі яны будуць прытрымлівацца гэтага всего, але ж тут, мне здаецца, звычайныя гэтыя загадкі зараз з запалкамі, з гэтымі перасоўваннямі, як гэта любіць рабіць Расті Лейк, але звычайна, калі асноўная гульня выходзіць, яна, ну, складаней у некалькі разоў на гэтыя ўсе загадкі, таму што яны не заўсёды будуць лагічныя. Я зрабіў. You can now enter Mr. Aldous' bedroom. Be careful not to rouse him before he is ready. Што за глагол not rouse him? Walking up Aldous. Мы зайшлі к Алдусам, так? І што тут? Тапачек. Вось такі у майго дзеда быў. Дакладна. Так, тут штосьці. Можем туды-сюды муваць. Ой. No, вернись. Так, зачинить. Спіть, храпіть. Штосьці шукаем у яго рэчах, знайшлі якуюсь маленькую, я не ведаю, як кусок тканіны, так. Тут яны перасоўваюць туды-сюды толькі, так, толькі амаль для куска гэтага тканіны мы ўсё грабілі тут, тады глядзім далей. Так, бачу крумкача тут, ці гэта не крумкач? Крумкач. Зразумела. Нічого не зразумела. Так, тут яшчэ Альбус Вандерблум Morning Routine. Адчыніць Curtains. Curtains гэта што? Я не ведаю. Это як-то занавески гэтыя ці што? Wake-ups, так, 7-1. Пабрыцца, паснеданаць, практыкаванні пры... Ну, гэта наша гэтую ўсе рэчы на сябе накінуць. Так, important, he doesn't like cold feet. Ой, затрасся, так. Трэба знайсці другі тады гэты тапачак. Боу. Зразумела. Гадзіннік у нас на 7, так? Зараз 12 ужо. Хтосьці схлусіў. Ці нам трэба час
перадвинуть, але мне чому-то не атрымліваецца. Можа, трэба знайсці штосьці. Так, другі сліпер. Лыжка. Зачинена. А куди гэтыя сліперсы нам пакласці? Так, Сирс, отпочиваю. Может, на тебе уже мы можем... Боу. Угу. Я казав, что гульня может быть не занадто складаной в ДМЦ, але ж... ну я не могу выйсці у пачатак, так? Тады ўсё на гэтым уровне патрэбна тут рабіць. Может, я лыжку дать? Так, пакуль не зразумеў. У нас ёсць шмат всякіх рэчаў, і нават у нас няма месца болей. Ну я бачу, што яшчэ ёсць гэты. О, ёсць тут месца. Клокхенд. Всё, Клокхенд знайшлі. Нашли вусічак намотать на 7 часов? 7 годин. A new face. I need a shave. Вітаночка, дзе цябе яго магу ўзяць? Трымайце. I need a shave. Здесь сховали шейф. Може под шляпой. Може мы все, что могли тут зрабілі. Тады трэба шукаць уже вось тут ён схаваны. Что тут у нас ёсць? Тут у нас все, я бачу, что тут гэта можна, гэта такая, так? Загадка з гэтым на прасоўванні. Куды нам патрэбна? Вось так. Ось так. Зайшло, сюди вийшло, і ось так. Тут буде гэты лязо. Главное, гэта вусы не подстричь, так? І броки так само. I need a shave. Так і все. Ой, пробачте. You're not off to a good start. I'm sure you can do better. Now stay calm and clean my ear. Ось навошта нам гэта ўсё. Did you bring my breakfast? Так, я все принес. Something is missing. Something is missing. Ковалочек вуха. Something is missing. Something is missing. Я навіть не ведаю. Так, мы знайшли ключ. А что было по нотатке? Exercise, shave, breakfast, dress up. Что мне дали?
Berries? А, ты кашу з гэтымі. З чарнікай, мне здаецца. Так, не разумею, что тут адбываецца. Ды гэта казялка бяжыць. Можа, яна нам наўпрост показвае. Так. Feed me. Почастуй мяне, так. Яшчэ? Яшчэ? Дарослы мужчына. I've had enough. А я не. Так, мужчына пайшоў апранацца. Так, апранаем адзежу. First, some exercise. А, ну добра. А, ну тут трэба якісь таксама гэты парадак, так, у гэтым знайсці. У якой чарзе гэта рабіць, хто яго ведае? Можа, ты нам падкажаш? Я не запомню. Лево, право, вниз. Право, право, вниз. Лево, право, вниз. Право, право, вниз. Лево, право, вниз. Право, право, вниз. This helps me stay young. Now prepare my outfit. Bad, not bad. Што мы першае? Вось гэта? Вось гэта? Не мае сэнсу. Вось гэта? Всё, прыхожу. Thank you. The guests should arrive shortly. Please look outside. Can you see them coming? To be continued. Што? Усё на гэта? А, куды мне гэты... Чаму яшчэ застаўся? Мне здаецца, яшчэ будзе пасхалка якаясь. Like, hope release the full premium experience. Ну, такое, мне здаецца, маглі б ужо і цікавей зрабіць. Чамусьці з гэтым. Гэта падарунак? Падарунак каму? А ці ў мяне ўжо няма, так, гэта месца? Добра. Reset the game. А што, можна выйсці English? А, тут ёсць украінская, нават польская ёсць мова. Do need him Discord і information і выйсці, так, ёсць. Аквайт куди? Початок? Усё туди. А не, верніце мне гульню. Ну, ось такая гульня, мне здаецца, расслабляльная, і здаецца, калі не робяць поўную гульню з усімі сваімі механікамі і з гэтым усім таямнічым досведам і сусветам, яна выглядае прышпільна. Таму раю усім пагуляць, хто не гуляў яшчэ ў Rusty Lake, каму падабаюцца такія пазлы. А на гэтым, мне здаецца, сёння мы скончым. Дзякую, што завіталі, дзякую, што прыходзілі, глядзелі. Завтра, мне здаецца, будзе ў дзёнку стрым па чым будзе стрым? Стрым будзе пра The Night in the Woods, дальше праходжанне, а ўвечары не ведаю, ўжо па сітуацыі будзем глядзець. Давайте паглядзім, ці ёсць куды нам заляцець, павітацца, пабадзяцца, хто ў нас на твічы зараз ёсць.
Twitch TV. Мені здається, шмат то ёсць. Шагрель, Магільшик і Міхась у мене ёсць. Так само і Куткі. Я не ведаю, може до Міхася не жадаеце завітаць? Зараз попробуем. Raid Channel. Raid Channel, як там Міхась? Рейза, так? Міхась. Рейза. Все, дякую вялікі. Тады завітвайце яшчэ, пабачымся, падпісвайцесь, прыходзьце ў Discord, у вабім чэлленджы і ўсім тады добрага вечарочка. Пабачымся.